Добрай раніцы, паважаныя падпісчыкі. Чарлі, павітайся, калі ласка, з падпісчыкамі сваёй гаспадыні. Чарлі заняты. Ён глядзіць у акно і дзівіцца прыгажосці нашай вуліцы Набярэжнай. Паглядзіце, калі ласка, паважаныя сябры, якая прыгожая наша вуліца Набярэжная. Вакол насупраць дома лес. Вось на тым баку знаходзіцца прыпынак для аўтамабіляў. І там знаходзіцца таксама моя Audi, якая стаіць і чакае, калі ж ужо нарэшце яе гаспадыня вылечыць вочы і сядзе за руль. Гэта будзе абавязкова, я ў гэта веру. Вось пешаходны пераход, па якім мы зараз Чарлі пойдзем на вуліцу, а за лясочкам, літаральна ў 500 метрах, можна, калі прыслухацца, пачуць калакольны звон. Там знаходзіцца храм святой Матроны. Старажытныя грэкі казалі: добры настрой – палова перамогі. Я жадаю вам сёння добрага дня, добрага настрою і толькі пазітыўных навін. Жывіце, радуйцеся дню, усміхайцеся і верце, што ўсё у вас сёння абавязкова атрымаецца. Цудоўнага вам дня і да сустрэчы ў сёмухі!